У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Марыя Дзікан. Вітаю вас. Жыць актыўна і напоўнена. План мерапрыемстваў па супрацоўніцтве падпісалі камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта і грамадскія аб'яднанні інвалідаў. Лічбавы медэксперт у горадзе на Дзвіне нейрасетку навучаюць распазнаваць пухліны галаўнога мозгу. Жыць актыўна і напоўнена. План мерапрыемстваў па супрацоўніцтве падпісалі камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта і грамадскія аб'яднанні інвалідаў. На бягучы год запланавалі шэраг сацыяльных, рэабілітацыйных і культурных праектаў. Сярод іх абмеркаванне адкрыцця інклюзіўнага класа на базе Віцебскай сярэдняй школы, сацыяльны праект па аказанні падтрымкі інвалідам-калясачнікам і стварэнне даступнага асяроддзя, міжнародны фестываль творчасці інвалідаў у рамках міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Основные мероприятия, они традиционные, которые проходят, начиная от акции «От всей души», да, и дальше пошли по плану, выходим на летние мероприятия в рамках «Славянского базара», ну и плюс внутри, скажем так, объединений по направлениям, по интересам, или это инвалиды-колясочники, или по зрению, или по слуху, то есть там идут свои. Мы максимально, где можем, комитет по труду подставляет свое плечо, где-то финансирование мы подтягиваем. Фестиваль «Мост дружбы» пройдет в мае в городке, начиная от ДПИ, кончая вокалом. Именно люди приезжают, раньше было со всей Белоруссии приезжали, кто хотел участвовать, россияне. Вот сейчас и он вышел на такой международный уровень, потому что несколько лет подряд участвует Российская Федерация в этом празднике. И вот он становится более масштабным. У нас функционирует отделение реабилитации в доме, в социальном учреждении «Пансионат» на Двине. И, конечно, вот мы уделяем в этом году особое внимание. Первое – увеличению численности нашей организации. И второе – социальной реабилитации людей с инвалидностью с упором на трудовую занятость и образование. У Віцебскай вобласці пражываюць больш за 57 тысяч людзей з інваліднасцю. Сацыяльныя паслугі гэтым грамадзянам прадастаўляюць 25 тэрытарыяльных цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Пры іх функцыянуюць аддзяленні сацыяльнай рэабілітацыі і звыш сотні рэабілітацыйна-працоўных майстэрняў рознай накіраванасці. Швейныя, паліграфічныя, сталярныя, па вырабе свечак і іншыя. А таксама больш за паўтысячы гурткоў, клубаў па інтарэсах рознай накіраванасці. Лічбавы медэксперт у горадзе на Дзвіне нейрасетку навучаюць распазнаваць пухліны галаўнога мозгу. Віцебскія студэнты распрацавалі камп'ютарную праграму, якая дазволіць праводзіць дыягностыку новаўтварэнняў з дапамогай штучнага інтэлекту. Аналагаў такога праекта ў Беларусі няма. Пра медыцыну будучыні наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Татьяна Петровна, мы на вашем обследовании нашли доброкачественную опухоль головного мозга. Вот она небольших размеров, вот, и она подлежит оперативному удалению. Тамаграфія – адзін з галоўных метадаў дыягностыкі пухлін галаўнога мозгу. Атрыманыя здымкі дазваляюць выявіць новаўтварэнні. Аднак на расшыфроўку вынікаў абследавання патрэбна шмат часу і сіл. Навукоўцы з Віцебска знайшлі спосаб паскорыць і спрасціць гэты працэс. Абралі ў якасці памочніка штучны інтэлект. Возникла идея применить искусственный интеллект в диагностике опухолей головного мозга. Для чего? Для ранней диагностики, для дифференциальной диагностики и для определения объема опухоли головного мозга, что на сегодня актуально как для нашей медицины, так и для пациентов с целью ускорения диагностики и улучшения лечения. Віцебскія студэнты сумесна з навуковымі кіраўнікамі распрацавалі камп'ютарную праграму, якая здольна вызначыць пухліны і іх аб'ёмы. Штучны інтэлект скануе загружаныя КТ і МРТ здымкі і з дакладнасцю да міліметра вызначае памер пашкоджанай вобласці. Мы загружаем снимок КТ, и на нем не визуализируется никаких изменений, но наша нейросеть, она выделяет опухоль головного мозга и накладывает его на исходный снимок. Таким образом мы визуализируем, как Как опухоль головного мозга расположена. И также нейросеть сразу высчитывает ее общий объем. Наша программа использует передовые технологии искусственного интеллекта для того, чтобы анализировать снимки МРТ, КТ головного мозга. Мы подготавливаем данные, которые нейросеть, можно сказать, использует для своего обучения. В дальнейшем эта нейросеть будет использоваться в приложении. То есть врач загружает диск, и нейросеть определяет опухоль и выдает все нужные данные, чтобы врач мог определить, как в дальнейшем лечить пациента. Новы падыход заснаваны на тэхналогіях глыбокага саманавучання нейрасеткі. Чым больш база дадзеных са здымкамі пацыентаў, тым больш разумнай становіцца праграма. У выніку штучны інтэлект зможа распазнаць пухліну галаўнога мозга ўсяго за некалькі секунд. Такі метад дыягностыкі новаўтварэнняў стане больш хуткім і дакладным. Інна Падрэцкая, Арцём Варзоў, навіны, Віцебск. Разнастайныя медыцынскія паслугі пад адным дахам. Цэнтр сямейнага здароўя «Біна» ўсе 10 гадоў сваёй работы актыўна развівае самыя запатрабаваныя напрамкі ў медыцыне. Напярэдадні свята жанчын пра прафесійную дзейнасць урачоў цэнтра ў сферы жаночага здароўя ў наступным сюжэце. Многопрофильный медицинский центр «Бина» — это лечебное учреждение, оказывающее в первую очередь помощь пациентам с любыми формами бесплодия. Однако спектр услуг здесь невероятно широк: от флебологии, урологии, проктологии до онкологии и пластической хирургии. Особенно востребована гинекологическая помощь. И гистероскопия является таким вот ценным инструментом для нас, врачей, чтобы с точностью диагностировать заболевание и проводить эффективное лечение. Эта операция является одновременно диагностической и лечебной. Органы женской репродукции исследуются изнутри, и если выявляется патология, сразу же производится хирургическое вмешательство. Сама процедура амбулаторная, она проводится в течение одного дня. Пациентка поступает в клинику, осматривается гинекологом, врачом-анестезиологом. Процедура не болезненная, она проводится под общей внутривенной анестезии. Длительность процедуры зависит от степени сложности диагноза, чаще всего длится от 15 до 30 минут. После гистероскопии пациентка переводится в палату дневного пребывания, где находится под наблюдением врачей. И через 2-3 часа после процедуры пациентка получает рекомендации и возвращается домой. Возраст, роды, гормональные изменения в течение всей жизни – все это накладывает отпечаток на женскую красоту и здоровье. И каждая женщина в определенный период времени испытывает трудности в интимной сфере. В Бине смогут помочь исправить некоторые неприятности такого рода. Лазерное омоложение – это безболезненный, простой способ восстановления тонуса и физиологических свойств интимной сферы. Это процедура, которая занимает всего от 15 до 30 минут. Прогревает стенки интимной зоны, повышает тем самым тонус, улучшая питание и обменные процессы, кровообращение. Все это помогает восстановить уровень коллагена, эластина, повышая тонус. Также помогает увеличить выработку собственной гиалуроновой кислоты. В Центре семейного здоровья «Бина» также предоставляется широкий спектр услуг, связанный с интимной хирургией. Сегодня возможности интимной пластики шагнули далеко вперед, и в нашем центре мы используем самые современные, эффективные и малоинвазивные методики. В нашем центре мы обеспечиваем индивидуальный подход к каждой пациентке, безопасность, комфорт и конфиденциальность от консультации до восстановления. Самое современное оборудование, высококлассные врачи, отсутствие очередей и высокий уровень сервиса позволяют любой пациентке чувствовать себя здесь уверенно. Наступила весна, и это прекрасный повод для всей семьи позаботиться о красоте и здоровье. Наталья Мишурная, Александр Рындин. Новости, Витебск. Шумілінскія следчыя ўстанаўліваюць абставіны гібелі мужчыны. 56-гадовы месціч пайшоў у заклад з таварышамі, што зможа выпіць залпам літр моцнага алкаголю. Ён выйграў спрэчку і лёг спаць. Уначы родным прыйшлося выклікаць хуткую дапамогу. Не прыходзячы ў прытомнасць, мужчына памёр у бальніцы. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. Проведен осмотр, опрошены очевидцы. Для установления точной причины смерти назначена судебно-медицинская экспертиза. Па дадзеным факце шумілінскія следчыя праводзяць праверку. Свет жанчын. У Віцебску адкрылася абласная выстава-продаж унікальных упрыгожанняў. Завушніцы, каралі, бранзалеты. Свае работы прадставілі лепшыя майстры народных мастацкіх рамёстваў з усяго паўночнага рэгіёна. У экспазіцыі больш за 1000 эксклюзіўных аксесуараў, вырабленых у розных тэхніках. Я на этой выставке представила одно из направлений, в которых работаю. Это техника экопринт. Это интересная техника такая, которая не очень сильно распространена, но интерес к ней очень большой. Она заключается в том, что декор на ткани получается способом отпечатка с листа. Вот я стою в блузе, на ней тоже отпечатки листьев. Данная выставка проводится впервые в нашем центре. Эти изделия – это итог работы наших мастеров. Здесь присутствуют и традиционные виды техник, и нетрадиционные. Используются разные материалы. Что касается традиционных, то это изделия из дерева, из керамики, из соломки. Нетрадиционные уже современные виды материалов – это может быть бисер, это может быть эпоксидная смола и другие. Прадстаўленая калекцыя расказвае пра сілу, грацыю і унікальнасць жанчын. Кожнае ўпрыгожанне гэта сапраўдны твор мастацтва. Наведаць выставу, якая размясцілася ў Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці, можна да канца сакавіка. З любоўю ад МНС напярэдадні 8 сакавіка ратаўнікі Віцебшчыны павіншавалі жанчын з вясновым святам. Як заўсёды, арыгінальна, ярка і незабыўна. Крэатыўны флэшмоб арганізавалі на пляцоўцы каля буйнейшага гандлёвага цэнтра. Супрацоўнікі МНС у баявой экіпіроўцы не толькі спявалі песні, а і з 30-метровай вышыні пры дапамозе пад'ёмніка віталі жанчын, якія сабраліся ў цэнтры Віцебска. Галоўныя сімвалы вясенняга свята кветкі прывезлі на квадрацыкле. Ніхто не застаўся без пахучага кампліменту. Падчас душэўнай акцыі ратаўнікі падарылі сотню прыгожых і духмяных тюльпанаў. Это выступление скрасило, и мы получили огромное-огромное удовольствие. Молодцы ребята, сильные, здоровые, крепкие. Поздравили нас, женщин. В душе стало тепло, жарко, по-весеннему. Не важно, что на улице такая погода. Праздник для женщин, МЧС молодцы, уделяет внимание нашей половинке женской. Приятно для девушек, для женщин в честь 8 марта получить подарочек небольшой. Але і на гэтым сюрпрызы не скончыліся. Падчас флэшмобу на пляцоўцы сярод ратаўнікоў з'явілася вялікае раставое сэрца, як сімвал бязмежнай любові і павагі супрацоўнікаў МНС да жанчын, якія заўсёды падтрымліваюць. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы! По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки в области будет переменная облачность. Ночью невялікія дожди, днем без опадков. Ветер заходний 5-10 метров за секунду. На большей части территории порывы до 15-18 метров за секунду. Температура ночью плюс 2, плюс 5, днем 10-15 тепла. По информации Витебска облгидромета, у Витебску будет переменная облачность. Ночью магчымы невялікі дождь, днем без опадков. Ветер заходний 5-10 метров за секунду. Ночью порывы до 18 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 4-6, днем 10-12 тепла.